Вітаю, гэта Тимофей і падкаст праз космас вяртаецца 61-м выпускам з аглядам навін мінулых тыдняў. Шмат чаго цікавага адбылося, пакуль падкаст быў на паўзе, але сёння пагаворым пра самыя цікавыя навіны гэтых тыдняў. Вы пачуеце пра рэкорднае палярнае ззянне, марсаход Perseverance на Марсе, пра новы скафандр ад SpaceX і пра будучы палёт Starship. Магчыма, мы сталі сведкамі адных з наймацнейшых палярных ззянняў за апошнія 500 гадоў. Палярныя ззянні, якія ўразілі назіральнікаў па ўсім свеце 2 тыдня таму, у тым ліку і на тэрыторыі Беларусі, магчыма, былі аднымі з самых моцных падобных светлавых шоў з моманту пачатку вядзення назіранняў. Улічваючы паведамленні аб апошніх палярных ззяннях, яны могуць канкураваць з некаторымі назіраннямі палярных ззянняў у самых нізкіх шыротах за апошнія 5 стагоддзяў. Паўночнае і паўднёвае ззянне звычайна ўяўляюць сабой відовішча толькі ў высокашыротных раёнах, такіх як Арктыка і поўнач Канады. Але 10 траўня яркія колеры перамясціліся да экватара з-за рэдкай геамагнітнай буры G5, выкліканай нашым гіперактыўным сонцам за некалькі дзён да гэтага. Гэта бура была наймацнейшая, якая адбылася на нашай планеце з часоў 2003 года. У перыяд з 3 па 9 траўня абсерваторыя сонечнай дынамікі НАСА зафіксавала 82 прыкметныя сонечныя ўспышкі, якія ўзніклі ў двух актыўных абласцях сонца 3663 і 3664. Гэтыя вобласці сонечных плям сталі настолькі складанымі, што ўспыхвалі неаднаразова на працягу тыдня. Пачынаючы з 7 траўня, прынамсі 7 каранальных выкідаў масы накіраваліся да Зямлі і пачалі штурмаваць нашу планету 10 траўня, калі былі заўважаны наймацнейшыя палярныя ззянні. Усе гэтыя выкіды каранальных мас прыбылі практычна адначасова, і ўмовы былі прыдатнымі якраз для стварэння сапраўднага гістарычнага шторму. Гэты шторм быў настолькі моцны, што Нацыянальнае ўпраўленне акіянічных і атмасферных даследаванняў ЗША, якое прагназуе сонечныя буры і іх уплыў на нашу планету, упершыню за амаль 2 дзесяцігоддзя выпусціла штармавое папярэджанне. Папярэджанне прымусіла НАСА прэвентыўна перавесці прынамсі адзін са сваіх спадарожнікаў у бяспечны рэжым. У заяве касмічнага агенцтва адзначаецца, што некаторыя прыборы на борце іншых місій таксама былі адключаныя. А каб лепш зразумець увесь маштаб падзеі, вучоныя таксама вывучаюць справаздачы, прадстаўленыя грамадзянскімі навукоўцамі ў рамках фінансаванага НАСА праекта, вядомага як Аўрора Заур, які адсочвае палярныя ззянні па ўсім свеце. На іх вэб-сайце усе справаздачы, звязаныя з Аўрорай, аб'ядноўваюцца ў карту і правяраюцца з дапамогай грамадзянскіх навукоўцаў. Кожная правераная справаздача затым становіцца крыніцай дадзеных для навукоўцаў, якія яны могуць вывучыць і патэнцыйна ўключыць у мадэлі прагназавання касмічнага надвор'я. Вобласць сонечных плям, якая выклікала гістарычнае асляпляльнае ззянне, знікла з нашага полю зроку з-за кручэння сонца. Тым не менш, навукоўцы кажуць, што цяпер гэта вобласць трапляе ў поле зроку Марса, які ўжо пачаў назіраць уздзеянне наймацнейшага выбліску каранальнай масы з гэтай вобласці, якая адбылася ў аўторак 14 траўня. Даследчыкі ўжо пачалі збіраць некаторыя дадзеныя на чырвонай планеце. Яшчэ быў зафіксаваны адзін цікавы факт. Факт у тым, што падводныя компасы глыбока пад вадой зафіксавалі хваляванне магнітнага поля нашай Зямлі. Глыбакаводныя абсерваторыі Канады размешчаны ад Арктыкі да Антарктыкі і маюць больш за 12 000 датчыкаў, якія запісваюць дадзеныя, уключаючы компасы, якія выкарыстоўваюцца для вымярэння акіянскіх цячэнняў. Адначасова з сонечнай актыўнасцю ў гэтым месяцы компасы зафіксавалі значныя анамаліі, рэзкія зрухі ў магнітным полі Зямлі. Адзін компас у абсерваторыі Нептун каля вострава Ванкувер змяніў напрамак з плюс 30 да мінус 30 градусаў. Гэта быў не першы раз, калі каманда абсерваторыі бачыла сонечныя анамаліі ў паказаннях падводнага компаса. У канцы сакавіка, выконваючы стандартныя праверкі якасці, спецыяліст заўважыў у дадзеных тыя ж ваганні магнітнага поля, хоць і ў меншым маштабе. У гэты ж самы час таксама на сонцы была ўспышка, якая даляцела да Зямлі.
Сапраўды, менавіта сонечная актыўнасць паўплывала на працу компасаў пад вадой. Некаторыя з іх размешчаны на глыбіні 2,7 кіламетраў пад паверхняй. Падобныя анамаліі, якія супалі з сонечнымі бурамі ў траўні, яшчэ больш узмацнілі сувязь ваганняў компасаў з успышкамі на сонцы. А ў дадзены момант цяжка спрагназаваць, ці будзем мы мець яшчэ адну такую магчымасць у бліжэйшы час па назіранню паўночных ззянняў. Спадзяюся, што так. У месцы, дзе я жыву, на жаль, я не змог убачыць паўночнае ззянне 2 тыдні таму. Але я не губляю надзею і спадзяюся, што ў бліжэйшы час мы яшчэ раз можам быць сведкамі чаго-небудзь падобнага. Персевіранс адзначае 1000 дзён на Марсе. Я памятаю, як Персевіранс быў запушчаны, адправіўшыся ў сонечную сістэму і прызямліўся на Марсе ў лютым 2021 года. У мяне нават захаваўся электронны пасадачны талон на гэты палёт. За ўвесь час з моманту яго прыбыцця, правёўшы 1000 дзён даследаванняў, ён сабраў 23 узоры з розных геалагічных вобласцей у межах кратера Джезеру. Калісьці ў гэтым раёне знаходзілася старажытнае возера, а калі ёсць месца на Марсе, дзе можна знайсці сведчанні старажытнага жыцця, то менавіта гэта месца тут. Гэта было 30 ліпеня 2020 года, калі гіганцкая ракета «Атлас-5» з роварам узляцела са стартавай пляцоўкі з мыса Канаверал у Фларыдзе. На борце знаходзіўся марсаход «Персевіранс», які накіроўваўся на Марс. Ён прыбыў прыкладна праз 7 месяцаў, увайшоўшы ў марсіянскую атмасферу і паспяхова прызямліўся, выкарыстоўваючы складаную паслядоўнасць парашутаў, ракет і ўпершыню нябеснага крана, каб спусціць яго з платформы. Так, вам не пачулася, яго сапраўды спускалі на кране, але гэта незвычайны кран, таму я пакіну спасылку на анімацыю прызямлення, калі вам цікава паглядзець, як гэта выглядала. Галоўнай мэтай Персевіранс на Марсе было вывучэнне геалогіі, клімату і атмасферных умоў як папярэдніка перад чалавекам. Месца пасадкі кратер Джезеру было абрана таму, што папярэднія арбітальныя даследаванні выявілі відавочныя доказы існавання старажытнага возера, якое калісьці запаўняла кратер. Лічыцца, што вада з'яўляецца ключавым кампанентам эвалюцыі жыцця. Таму, калі б існаваў вадаём, то верагоднасць развіцця жыцця была б вышэйшай. Вывучэнне скал тут падобна на прагортванне кніг па гісторыі, паколькі яны захоўваюць прыкметы старажытнага жыцця, а таксама старажытныя умовы навакольнага асяроддзя. Кратер, як і больш іншых кратараў у сонечнай сістэме, утварыўся ў выніку удару. У выпадку з Джезераў гэта быў удар астэроіда каля 4 мільярдаў гадоў таму. Па прыбыцці марсахода ў кратар неўзабаве высветлілася, што паверхня кратара зроблена з магматычнай пароды, якая ўтварылася з вялізнага пласта магмы, выкінутай на паверхню ў выніку вулканічнай актыўнасці. А з тых часоў былі выяўлены іншыя тыпы камянёў з пяску і бруду, якія сведчаць аб прысутнасці вады ў далёкім мінулым Марса. К моманту 1000-дзённай гадавіны даследаванняў чырвонай планеты Персевіранс сабраў узоры горных парод, надзейна спакаваў іх, і зараз яны знаходзяцца ў чаканні дастаўкі на зямлю. У прыватнасці было выяўлена, што адзін з узораў змяшчае дробназярністы матэрыял, які звычайна сустракаецца на зямлі і вядомы тым, што захоўвае закамянеласці. А іншы з узораў змяшчае фасфат, які на зямлі найбольш дакладна звязаны з біялагічнымі працэсамі. Абодва яны ўтрымоўваюць вуглярод, які можна выкарыстоўваць для вывучэння умоў навакольнага асяроддзя з моманту фармавання пароды. Кратер Джезеру – вялікае месца, 45 кіламетраў па шырыні, таму вырашыць, дзе ўзяць узоры, было няпроста. Калі мэтавае месца было вызначана, Персевіранс спачатку выкарыстоўваў свой абразіўны інструмент, каб сцерці паверхню, а затым выкарыстоўваў бартавы інструмент, такі як планетарны інструмент для рэнтгенаўскага вывучэння ўзораў. Прыборы на борце Персевіранс здольныя выявіць як мікраскапічныя, падобныя на закамянеласці структуры, так і выявіць хімічныя змены, пакінутыя старажытнымі мікробамі. Але, на жаль, на сённяшні дзень, нягледзячы на тое, што Персевіранс дабіўся ўражлівых вынікаў, прыкмет жыцця на Марсе не выяўлена. SpaceX дэманструе свой новы касцюм для выхаду ў адкрыты космас.
У лютым 2022 года кампанія SpaceX і прадпрымальнік Джаред Айзекман абвясцілі, што запускаюць новую праграму па хуткаму развіццю магчымасцяў пілатуемых касмічных палётаў, адначасова падтрымліваючы важныя дабрачынныя і гуманітарныя мэты. Гэтая праграма называецца праграма Polaris. А ў нядаўнім прэс-рэлізе SpaceX раскрыла скафандры, якія будуць насіць астранаўты Polaris падчас 3 пілатуемых касмічных палётаў праграмы, першы з якіх плануецца запусціць ужо гэтым летам. Новыя місіі будуць грунтавацца на досведзе кампаніі SpaceX у праграме NASA Commercial Crew Delivery, у рамках якой NASA сертыфікавала карабель SpaceX Crew Dragon для перавозкі экіпажаў на міжнародную касмічную станцыю. Паводле заявы кампаніі для прэсы, новыя скафандры ўяўляюць сабой развіццё скафандраў для ўнутракарабельнай дзейнасці, які ў цяперашні час выкарыстоўваюцца экіпажамі Dragon. Падобны скафандр таксама насіў экіпаж Inspiration 4, паколькі яны сталі першым экіпажам, які поўнасцю складаўся з прыватных асоб. Але новы скафандр мае некалькі новых функцый. Паводле заявы кампаніі, каманды SpaceX крыху змянілі новы матэрыял, працэсы выраба і дадалі новыя канструкцыі злучэнняў, каб забяспечыць большую мабільнасць астранаўтам ва ўмовах падвышанага ціску, захоўваючы пры гэтым камфорт у сцэнарах без ціску. Скафандр таксама мае рэзервовыя функцыі, такія як дадатковыя ушчыльняльнікі і клапаны ціску, якія дапамагаюць гарантаваць, што касцюм застанецца пад ціскам падчас выхаду ў адкрыты космас. Новы шлем, надрукаваны на 3D-прынтары, уключае ў сябе новы казырок, які памяншае блікі. Ён абсталяваны камерай і новым праекцыйным дысплеем, які адсочвае умовы ўнутры касцюма. Гэтыя скафандры дэбютуюць ужо зусім хутка, падчас першай з 3 місій Polaris Dawn, якая адбудзецца гэтым летам. Камандаваць гэтай місіяй будзе Айзекман. Місія будзе запущена са стартавага комплексу 39A на ракете Falcon 9. Экіпаж правядзе на арбіце 5 дзён. Падчас свайго знаходжання ў космасе экіпаж Polaris Dawn зробіць першы камерцыйны выхад у адкрыты космас. І першы выхад у адкрыты космас, калі 4 астранаўта знаходзяцца ў космасе адначасова. Але ў першай місіі толькі адзін удзельнік экіпажа выйдзе ў адкрыты космас. Але можна лічыць, што астатнія удзельнікі таксама адчуюць на сябе подых адкрытага космасу, паколькі люк карабля будзе адчынены і яны, зразумела, будуць знаходзіцца ў новых скафандрах. Таму фактычна 4 удзельніка будуць знаходзіцца ў адкрытым космасе. У першым палёце SpaceX плануе выпрабаваць у космасе лазерную сістэму сувязі Starlink. Услед за першай місіяй Polaris Dawn рушыць другая місія Polaris 2, дата якой пакуль невядомая. Трэцяя місія Polaris 3 стане першым палётам чалавека ў космас з удзелам Starship. SpaceX кажа, што Polaris Dawn стане першым выпадкам, калі скафандр SpaceX будзе выкарыстоўвацца на нізкай калязямной арбіце. Канчатковы лёс скафандра ляжыць значна далей ад нашай роднай планеты. Будаўніцтва базы на месяцы і гарады на Марсе запатрабуюць распрацоўку мільёнаў скафандраў, неабходных для таго, каб зрабіць жыццё шматпланетным. Працягваючы тэму са SpaceX, кампанія тэстава заправіла мегаракету Starship перад 4-м палётам. 20 траўня кампанія правяла мокрую генеральную рэпетыцыю Starship на сваёй базе Starbase у паўднёвым Тэхасе, запоўніўшы абедзве прыступкі карабля з звышхалодным вадкім кіслародам і вадкім метанам падчас ключавога перадстартавага выпрабавання. SpaceX распрацоўвае Starship, каб дапамагчы чалавецтву засяліць месяц і Марс, а таксама выканаць іншыя амбіцыйныя задачы. І ў кампаніі ўжо чарга кліентаў. Напрыклад, некалькі гадоў таму NASA выбрала Starship у якасці першага пасадачнага модуля з экіпажам для сваёй праграмы даследавання месяца Artemis. Нагадаю, што транспартны сродак складаецца з 2 прыступак з нержавеючай сталі, абедзве з якіх прызначаны для шматразовага выкарыстання. Першая з іх – гэта велізарная ракета-носьбіт пад назвай Super Heavy і касмічны карабель вышынёй 50 метраў, вядомы як Starship. Калі гэтыя дзве прыступкі складзены адзін на адну, Starship мае вышыню каля 122 метраў. І гэта вышэй, чым любая калі-небудзь пабудаваная ракета ў свеце.
Гэта таксама самая магутная ракета-носьбіт у гісторыі, якая мае цягу на старце каля 7,5 мільёнаў кілаграмаў. Гэта амаль у 2 разы больш цягі, чым у ракеты NASA Space Launch System. Гэта цяга забяспечваецца 33 рухавікамі Raptor Super Heavy. Starship, у сваю чаргу, абсталяваны 6 раптарамі. Рухавікі спальваюць вадкі кісларод і вадкі метан, паліва, якое можна атрымаць на Марсе. На сённяшні дзень Starship лётаў тройчы у красавіку і лістападзе мінулага года і 14 сакавіка сёлета. Дэбютны палёт працягнуўся нядоўга. 2 прыступкі Starship не падзяліліся, і SpaceX наўмысна ўзарвала карабель праз 4 хвіліны пасля старту. Starship дамогся падзелу прыступак у другім палёце, які доўжыўся ўдвая даўжэй. А трэці палёт быў яшчэ лепшы. Ён завяршыўся прыкладна праз 50 хвілін пасля старту, калі Starship разваліўся на частцы пры ўваходзе ў атмасферу Зямлі. На момант запісу падкаста SpaceX плануе запусціць 4-ты рэйс прыкладна праз 2 тыдні. Аднак тэрміны не поўнасцю залежаць ад кампаніі. Напрыклад, SpaceX падала заяўку на змену ліцэнзіі на запуск Starship ад Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі США. І гэты запыт, відаць, усё яшчэ знаходзіцца на разгляджэнні. Асноўная мэта маючага адбыцца 4-го палёту – гэта забяспечыць максімальны нагрэў пры ўваходзе ў атмасферу. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у гэтым выпуску. Цяпер пагаворым аб самых цікавых падзеях, якія чакаюць нас у наступныя 2 тыдні. 31 траўня месяц і Сатурн сустрэнуцца ў сузор'і Вадалея. Планета ўзыдзе на світанні і будзе бачная неўзброеным вокам побач з паўасветленым месячным дыскам. На наступны дзень месяц і Нептун сустрэнуцца ў сузор'і Рыб. Планета ўзыдзе за 2 гадзіны да Сонца і будзе бачная ў бінокль. А вось наступная больш цікавая падзея адбудзецца 3 чэрвеня. Яна носіць назву «Парад планет» або «Выраўноўванне планет». Выраўноўванне планет – гэта астранамічны тэрмін, які апісвае з'яву, калі некалькі планет выстройваюцца блізка адзін ад аднаго па адзін бок ад Сонца. А вось парад планет – гэта больш гутарковае вызначэнне, якое азначае ў шырокім сэнсе, што некалькі планет бачныя на начным небе адначасова. 3 чэрвеня на ранішнім небе нас чакаюць 6 планет – Меркурый, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Каб разглядзець Нептун і Уран, вам спатрэбіцца тэлескоп ці магутны бінокль, а вось астатнія планеты можна будзе ўбачыць неўзброеным вокам. Выраўноўванне планет будзе відаць практычна ўсюды ў ранішнія гадзіны. Аднак 3 чэрвеня гэта толькі усярэдненая дата, калі выраўноўванне добра відаць у большасці кропак свету. Ідэальная дата для назірання можа адрознівацца ў залежнасці ад таго, дзе вы знаходзіцеся. Так што калі вы прапусцілі 3 чэрвеня, не хвалюйцеся і паспрабуйце ўбачыць выраўноўванне ў іншы бліжэйшы дзень. Наступнае падобнае вялікае ранішняе выраўноўванне адбудзецца 28 жніўня. У ім прымуць удзел Меркурый, Марс, Юпітер, Уран, Нептун і Сатурн. А каб не прапусціць гэтыя і іншыя цікавыя падзеі, калі ласка, далучайцеся да сацыяльных сетак падкаста. Усе спасылкі чакаюць вас у апісанні. І будзем чакаць наступнага выпрабавальнага палёту Starship. На дадзены момант па неафіцыйным данным палёт запланаваны на 1 чэрвеня. На момант запісу падкаста Ілон Маск сказаў, што палёт чакаецца праз 10 дзён. Таму хутчэй за ўсё у пачатку або ў сярэдзіне чэрвеня мы пабачым наступны выпрабавальны палёт мегаракеты Starship. Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца. Асабліва хачу выказаць словы падзякі маім патронам. За 1 кубак кавы ў месяц вы можете падтрымаць выпуск новых эпізодаў падкаста. Вы таксама можете падтрымаць падкаст па-іншаму. Пакідайце свае каментары і стаўце падабайкі. Дзякуй, абавязкова пачуемся ў чэрвені.